Вітаю, шановне господарство. У Мінську 10:30 раніцы. Гэта студыя Белсат. Мяне зовуць Віталь Бабін. І мы распачытаем сёння адмысловую трансляцыю, прысвечаную апеляцыі ў справе нашых каляжанак Дар'і Чульцовай і Кацярыны Андрэевай. Апеляцыя разглядаецца ў Мінскім гарадскім судзе. Ужо ў гэтыя хвіліны вядома, што хадайніцтва адвакатаў дзеўчын на удзел іх у гэтым працэсе праз відэасувязь не задаволілі. Самыя дзяўчыны не былі этапаваныя ў Мінск дзеля гэтай скаргі, знаходзяцца, нагадаю, спадарства за выкананне сваіх прафесійных абавязкаў з 15 лістапада 2020 году, то бок больш за 5 месяцаў. Абедзве зараз знаходзяцца ў следчай турме Жодзіна. Я нагадаю, што прысуд нашым дзеўчынам быў вынесены ў Фрунзенскім раённым судзе горада Мінску 18 лютага. Суддзя Наталля Бугук прыгаварыла Дар'ю Чульцову і Кацярыну Андрэеву да 2 гадоў зняволення ў калоніі агульнага рэжыму за стрым з плошчы пераменаў, які дзеўчыны ладзілі 15 лістапада. Суддзя Наталля Бугук падтрымала абвінавачэння памочніцы пракурора Аліны Касьянчык, якая палічыла, што дзеўчыны пры дапамозе тэлефонаў і ў камізэльцах прэса здзейснілі гэтае злачынства, чым груба парушылі грамадскі парадак. Дзеўчын абвінавачылі паводле 242 артыкулу крымінальнага кодэксу. Прысуд быў абвешчаны ў лютым, і ўвесь гэты час нашыя журналісткі знаходзіліся спадарства за кратамі. У сваім апошнім слове Кацярына Андрэева, нагадаю, сказала наступнае. «Мне 27 гадоў, 6 з іх я прысвяціла любімай прафесіі – журналістыцы. Мінулым летам я ператварылася ў рэпартёра з гарачай кропкі. Кожны раз, калі я працавала, я рызыкавала не толькі сваёй свабодай, але і здароўем, жыццём. Для маёй сям'і гэта значыла, што аднойчы я магу не вярнуцца дадому. І тым не менш, я ішла ў вір падзеяў, каб паказаць гледачу ўсё без межаў. Мне ўдавалася ухіляцца ад гумовых куляў і працягваць весці рэпартаж, працягваць выконваць свае прафесійныя абавязкі. Маім калегам пашчасціла менш. Іх білі ў жывот, ім ламалі насы. У іх стралялі з некалькіх метраў. І дагэтуль, паводле фактаў гвалту, над журналістамі не заведзена ніводнай крымінальнай справы, як і над мірнымі грамадзянамі, якія пратэставалі. Дар'я Чульцова ў сваім апошнім слове перад выракам 18 лютага папрасіла
вынести ей оправдальный присуд. Высокий суд, прошу вас досконально разобраться и дать непредвзятую оценку материалам справы. Все материалы указывают на мою невиноватость и, сподеюсь, на сумленный, справедливый и законный оправдаучий присуд. На жаль, эти сподевы Дарьи Чульцовой не оправдались, и сегодня адвокаты, оборона Катерины Андреевой и Дарьи Чульцовой просила задоволить скаргу. Вот что адвокаты просили на сегодняшнем суде. Я дозволю вам, господарство, зачитать оригинал этой скарги. Не установлен факт того, что их действия повлекли затруднение работы транспорта. Не доказан размер ущерба Минтранса. Не были допрошены лица, участвующие в акции. Что именно заставило их выйти на улицу? Про то, что они никого не призывали. Судом не установлено, что девочки приняли активное участие в действиях, грубо нарушающих общественный порядок, и выход их на проезжую часть был спровоцирован журналистской работой. Незаконно конфисковали жилет пресса. Не доказано, что Катя что-то выкрикивала. Запись эфира не содержит признаки призыва граждан к участию в акции, а лишь сообщала о том, что происходит для тех, кто в акции не участвовал. Обыски дома были совершены с нарушениями. Господарство, Катерину Андрееву, после того, как ейного попереднего адвоката Сергея Зекрацкого позбавили у соковику лицензии, обороняя новый адвокат, и это Андрей Мачалов, а у Дарьи Чульцовой по-ранейшему на суде оборонцем выступая Александр Хаецкий. Мачалов подтвердил на подчас сегодняшней апелляции, что присуд незаконный и необоснованный и повинен быть отменены. Как будет развиваться ситуация, ци задоволить суд эту апелляцию обороны наших девчин, уже у худким часе с вами доведуемся. Ну а покуль, конечно же, я, господарство, закликаю, накольки это махчимо, досылать листы нашим девчинам у жодинскую следшую турму номер 8. Я сподіваюся, что наши коллеги вельми обрадуются этой подтримці с вашего боку. Листы для всех политвязней, господарство, нагадаю, вельми важная речь. СИЗА номер 8-222-160 – это поштовый индекс, город Жодина, улица Советская, дом 22А. Дарьи Чульцовой и Катерине Бахваловой. Андреева – это, как известно, псевдоним нашей коллежанки. Теперь суд разглядает апелляцию, нагадаю. А что вы хотели сказать нашим журналисткам? Ти можете выказать им слова поддержки? Про это мы запытались самых белорусов, ну и, конечно же, глядачов Белсату. Давайте послушаем. Чтобы они знали и верили, что они делали свое дело. Став журналистом, они понимали тоже, что это не только о чем-то хорошем, прекрасном и добром. Это очень такая опасная профессия, которая, в общем-то, со всеми последствиями. Так что, дело в том, чтобы они верили, что... Верили в справедливость. У меня нет слов, честно, по поводу ситуации в нашей стране сейчас. Если так можно сказать на вашу камеру, это пи***ц. Ну, в принципе, мне больше нечего говорить. Мне как бы хотелось бы верить в лучшее, но, к сожалению, в ближайшее время я не вижу, что что-то поменяется в лучшее в нашей стране. Девушки золотые, милые, любимые, я вас поддерживаю от всей души. И все это... незаконно и плохо. Держу кулаки за них, потому что пресса должна быть независимой, свободной, и она должна быть, как минимум, да? С чем у нас в стране большие проблемы сейчас, вот. Так что я надеюсь на лучшее все-таки, и всем желаю того же. Сейчас везде так. Беззаконие, ужас, что творится. Я вас поддерживаю, вашу работу. Удачи вам, успехов. Я думаю, что большинство народа так поддерживают вас. Я сожалею, конечно, что в нашей стране такое возможно вообще. Как бы данной ситуации только остается их поддержать. И, я не очень уверен, что приговор будет какой-то другой. Станется, скорее всего, что без изменения. Хотелось пожелать им здоровья, удачи и пусть держатся. То
То есть они делали свою работу, и время покажет, кто прав, кто виноват. Я, прежде всего, их поважаю за их мужность, за их отданность нашим идеалам, нашим идеалам и нашим житти повседневным. Крепится, и мы восхищаемся, гордимся ими, что у нас есть такие женщины, девушки. Поэтому их только это мужественные люди могут так поступить. Это были пожелания нашим девчинам от жыхароў Менску. У нашей студии уже заявился намесник директора Белсату Алексей Диковицкий. Доброй раніцы. Вітаю. Алексей, с каким почуттем ось переживаем сегодняшний день, когда разглядается эта апелляция в Менском городском суде? Вогуле, гэты больше чем 5 месяцев были вельми тяжкие. Ну, нема дня, как я, допустим, особисто, думаю, не только я, а большинство наших коллегов не думали про девчинов, про то, в каких умовах яны цяпер, что яны терпяць за нашу агульную справу, за справу свободных медиаў. Яны нічога дрэннага не зрабілі, а вымушаныя знаходзіцца у турме. З другого боку, ведаеце, я раніцай побачыў такі здымак, адзін з людзей, которые знаходзяцца ў судовай зале, выслаў такі здымак яшчэ да пачатку так званага працэсу, дзе заля проста пустая. Мне падаецца, што вось гэта такі сімвалічны здымак, які сведчыць пра тое, што вот заля гэтая павінна была пустая, магла бы заставацца. Таму што я абсалютна ўпэўнены ў тым, што людзі, которые прыходзяць у гэтую залю, потым так званыя суддзі ці абвінаваўцы, яны абсалютна не вырашаюць сітуацыі. Я думаю, што там дастаткова было паставіць факс, ці не ведаю, што некую друкарку, з которой маглі б выходзіць выраки ці іншыя рашэнні, которые написаны вышэй. Іх можна было просто зачытваць. Так што, на жаль, я не веру ў справедлівасць беларускай судовай сістэмы цяперашняй, але ўсё-такі заўсёды ёсць надзея на тое, каб, быць можа, нехта ўрэшце прачнецца сумленне ў суддзі ці ў іншых людзей і, быць можа, ўсё-такі, ну, справедлівасць. Бо заўсёды ёсць надзея, што дзесьці ў сістэмы можа адбыцца збой. Так, так. І кожны чалавек можа ў любы момант, нават калі ён здзяйсняў такія злачынствы, калі выносіў несправядлівыя прысуды, можа адмовіцца ў любы момант ад далейшых рэпрэсіяў. Я кажучы, увогуле чакаю гэтага, таму што калі мы бачым не толькі справу нашых дзяўчынаў, але увогуле гэты абсурдны судовы канвеер, гэта і проста разгул несправедлівасці, калі людзей асуджаюць за адзіночны пікет, гэтак званы чалавек вывесіў, допустим, сцяг на балконе, ці за вось гэтыя лампасы на нагавіцах, ці за тое, што нехта мае нейкую кнігу ў хаце. Разумееце, это страшна папахвае 30-мі гадамі мінулага стагоддзя ў Савецкім Саюзе. І мне падаецца, што ўрэшце рэшт не ўсе тыя, хто працуюць у гэтай сістэме, ну і шлі туды дзеля гэтага. Я думаю, што ёсць і міліцыянты, которые сапраўды шлі ў міліцыю лавіць злачынцаў, а не бегаць за дзяўчынамі, на которых апранутыя штаны з бела-чырвона-белымі лампасамі. Ці ёсць суддзі, которые ўрэшце таксама ішлі ў гэтую сістэму дзеля таго, каб жыццё ў краіне было больш справедлівым і правільным, а не дзеля таго, каб па закону, правда. Па закону, так, каб ў краіне было больш законнасці, а не дзеля таго, каб судзіць абсалютна ні ў чым не вінаватых маладых дзяўчынаў. І як з гэтым потым спаць, я не разумею. Ну вось некаторыя ў інтэрнэце заклікалі да сумлення суддзю Наталю Бугук, якая вынесла гэты прысуд 18 лютага, таксама маладую памочніцу пракурора Аліна Касьянчык. Аднак ўсё ж такі, як мы зразумелі з іх адказаў, яны свята веруць у тое, што нашыя дзяўчыны вінаватыя. Разам з тым, калі мы кажам вось пра зняволення Кацярыны Андрэвай і Дар'і Чульцовай, мы кажам пра вельмі спадзяемся часовую страту вось такіх важных журналістаў для Белсата, але ўвогуле для незалежнай журналістыкі. Ну, канешне. Справа ў тым, што мне так падаецца, што мінулыя гады, нават дзесяцігоддзі ўжо, найбольш таленавітыя журналісты, найбольш таленавітыя прадстаўнікі нашай прафесіі, яны ўсё-такі знаходзілі сабе месца ў незалежных медыях. Ну, бо натуральна, што кожная рэдакцыя мае нейкую сваю палітыку. Але, разумееце, у дзяржаўных сродках масавай інфармацыі, но як бы напрамак адзін увесь час. Трэба хваліць, трэба васпіваць. Ну, калі ёсць нейкі загад, то можна і пакрытыкаваць, але толькі па загадзе.
Але у незалежных медыях, у тым ліку і ў Белсаце, ёсць магчымасць, была і заўсёды ёсць, ну, сябе раскрыць. Раскрыць свае таленты, а гэта для творчай асобы, у тым ліку і для журналіста, вельмі істотна. Таму, натуральна, удар па нашых дзяўчынах, гэта таксама спроба абсалютна запалохаць і рэшту нашых калегаў па цэху, нашых калег незалежных журналістаў. Вось, глядзіце, вы робіце тое, што вам падаецца правільным, тое, што рэдакцыя лічыць правільным, увогуле паступаеце паводле сумлення, дык вось ідзіце ў турму. Гэта, канешне, удар па незалежнай журналістыцы, але я, гледзячы на белсатаўцаў, на іншых калег з іншых рэдакцый, я бачу, што ўсё-такі дух незалежнай журналістыкі ў Беларусі не зломлены, не гледзячы на гэта. І спадзяюся, што так і будзе. Не гледзячы на 27 гадоў кіравання краінай Александра Лукашэнка, хіба не можам узгадаць такога перыяду ў гісторыі ягонага кіравання Беларусі, каб незалежныя журналісты не знаходзіліся пад пераследам, таксама ў свой час, больш за, калі не памыляюся, 20 гадоў таму апынуўся ў падобнай сітуацыі. Што это было за гісторыя? Гэта было вельмі даўно, гэта, дай Бог памяці, 97-й хіба год. Акурат не за журналістыку. Я тады жыў у Пінску, пісаў для нашай Нівы, для народнай волі. Потым пачаў працаваць на свабодзе, але мяне пасадзілі за ўдзел у пікеце. Мы зрабілі пікет на 25 сакавіка. І я хіба быў адным з першых увогуле, ну, калі не ў Беларусі, то, напэўна, ў рэгіёнах чалавекам, каторага, ну, пасадзілі за ўдзел у пікеце незаконным з пункту гледжання ўладаў. Але тады гэта, канешне, выглядала зусім іначай, нягледзячы на тое, што ў Пінску, ў СІЗО вельмі цяжкія варункі былі, ну, адсіткі. Там у камеры на 8 чалавек, у пікавы момант сидзела 29 чалавек, там ніколі не было ніякіх матрасаў, усе спалі на такіх ДСП, на паліцах. Але ўсё-такі было відаць, што тыя людзі, каторым сказалі мяне асудзіць, яны як бы прабачаючыся гэта рабілі. Яны там яшчэ сказалі, ну, вы ж разумееце, да, і не ведалі, як сябе паводзіць. Нават дазволілі перадачу мне перадаць, хаця ў Пінску ніколі нікому перадач не перадавалі. Так што тады была сітуацыя крыху іншая. Відаць было, што людзі не хацелі гэтага рабіць. Але за гэтае вось 25 гадоў рэжым, на жаль, выхаваў такую цэлую масу прэтарыянцаў, такую кагорту, которая над гэтым не задумваюцца. Ім сказалі, трэба пабіць людзей ні ў чым не вінаватых. Ім сказалі, трэба катаваць. Ім сказалі, трэба даваць па 2-3-5 гадоў ні за што. Яны гэта робяць. Гэта вось жахлівае злачынства рэжыму. Вось такая, тое, што яны прызвычаілі людзей груба парушаць закон і нават не думаць пра гэта. Ну так, і цяпер, напрыклад, калі той жа журналістцы Тутбай, Кацярыне Барысевіч даюць абвінавачаны прысуд пад цалкам сфальсіфікаванай справе паўгады зняволення, мы радуемся, што гэта не 2 гады. Ну, правда, так, мы звыкліся з гэтым жорсткімі прысудамі і рэпрэсіямі ў адносінах да нашых калегаў. Ну, гэта вось таксама, гэта такая сітуацыя, которая наступае, што сапраўды у нармальнай сітуацыі мы павінны былі б чакаць ад суда, што ён, ну, разбярэцца, разгледзіць справу і ў той жа справе Каці Барысевіч, которая нічога дрэннага натуральна не зрабіла, толькі выканала свае абавязкі, ніякай шкоды нікому не было нанесена, бо яны там кажуць пра шкоду, што вот гэта таямніца доктарская была разгалошана, гэта шкода, але для каго? Маці Рамана Бандарэнкі не мае ніякіх прэтэнзіяў. Сам Раман Бандарэнка, на жаль, ужо яго няма сярод жывых. Дык каму гэтая шкода? Тады суд павінен быў бы разгледзець гэта і, мала таго, скасаваць вырак ніжэйшай інстанцыі і нават яшчэ прынесці прабачэнне ад імя дзяржавы, ад імя этой судовай ўсёй сістэмы і выплаціць кампенсацыю за гэта. А тут утрымліваецца стары вырак, і мы радуемся сапраўды. О, як добра, што чалавек ні за што атрымаў паўгады, а не дакінулі яшчэ так сказаць, удагонку яшчэ так, бо дзяржаўнае абвінавачанне хацела аспрэчыць гэты судовы прысуд і дадаць больш жорсткі прысуд. Ну, адкуль это ў іх у галаве, разумееце? Адкуль вот этих дзяржабвінаваўцаў такое ў галаве? Такое ўражанне, што яны як бы, ну, супернічаюць паміж сабой за кут колькасць
таких выраков наиболее жорстких, что не собирают в эти годы, может, некие там медальки дают, не ведаю, квартиры, некие еще льготы. Вот только так это можно зрозуметь. Бо это, видите, это, на жаль, приходит в голову сумный жарт советских часов 30-х годов, где кажут, что вот батьку моему дали 10 годов лагеру. Ну и питание, за что? На что человек отказывает? Ну, коли было за что, то одразу бы расстреляли. Вот такое вот, на жаль, такая ситуация. Откуда у этих вот прокуроров у голове такие речи, что давайте обскарзим? Это увогуле. Ну, добра, уже зробили, потом ввечері выпили шклянку горелки, чтобы забыться, сумление свое там сгасить. Ну, то уже и забудьте про это. Нет, треба еще обскарзить. А гэта азначае, што ёсць, ну, загад зверху абскарджваць такія прысуды. Ці это проста ініцыятыва і такая вось, ну, стандартная працэдура, калі дзяржаўнае вінавачанне, пракуратура хоча абскарджваць гэтыя прысуды. У нармальнай краіне, канешне, пракуратура мае такое права, калі суд занадта мяккае пакаранне вынес, ну, то оно абскарджваецца. Але тут у дадзенай сітуацыі я думаю, что все представники этой системы и сами так званые судьи, и вот прокуроры, обвинувавцы, они же добро ведают, что и Катя Борисевич, и Катя Андреева, и Даша Шульцова ни в чем не виноваты. Ни в чем не виноваты. Але это робить. Мне подается, что створенная такая некая атмосфера, разумеешь, атмосфера такая, атмосфера в этой системе миновито такая, что треба мочить. Вот нам дали загад, мы мусим его выполнить. Мы повинны, вот так сказать, вызначиться этим. Мы повинны некий там план выполнить, перевыполнить. И коли я еще могу это зразуметь неким чем у людей старейшие, у моим возрасте, ну, не, старейших еще, которые там сталели и начинали робить карьеру в Советском Союзе, ну, так вот эти молодые люди, как судья у справе Кати Даши, и держав виноватца, это так званые, это абсолютно незразумелая ситуация. Как такие молодые люди, они же практически одногодки, как они могут выносить такие дикунские, несправедливые выроки, а потом укидывать у соцсетки сдымки с пляжа, допустим. Как бы жыццё протягивается. Так, жыццё протягивается, и існуе жыццё некой параллельной реальности. Так, але гэта застанецца. Яны, быць можа, яны ще не разумеют. Я ще ведаю вот такое тлумачэнне. Я бачу, что яны ще не разумеют того, что за гэта калісьці прыйдзецца отказывать, доведеться отказывать. Справа в тым, наша великая беда не только Беларуси, а, допустим, Россия так само, что люди, которые лютовали у 30-е, 50-е годы, яны николи не понесли ніякага покарання. Я тут не кажу про то, что зараз, там, допустим, 80-летнего какого-нибудь былого сталинского следчего треба расстрелять и посадить на 20 годов. Это не мае сенсу. Але повинен отбыться процесс, який бы свечил про то, что ничто не забывается, что злочинство не забывается. К этому человеку можно признать его виноватым и дать, допустим, умовно там кольки-то годов, как он уже и так доживал у своей этой хати. Не у этом справа, не у жорсткости покарания, але у тем, что оно в вогуле было, те его николи не было. Вот у Беларуси такого покарания николи не было. И тому амаповец лютуя лупить ни в чем не виноватых молодых людей дубинкой, бо он ведая, что никто из его, так сказать, ранейших коллегов, которые працавали давней в этой системе советской, николи не был покараны. Следший так само фабрикуя доказы, дае их у суд. Прокурор, судья николи за беззаконие их не карали. Яны не лічат закон важным, а лічат начальство важным. И вот, калісьці почнется такое, что за такие злочинства треба будет обовязково этих людей притягнуть до отказности и судить их поводле закону, и тогда мне подается, это таких ситуаций, такой атмосферы не будет. Бо поглядите, в Украинах Усходней Европы, вот, допустим, на вот той же Балтийских краинах, в Польше, в Чехии, час от часу таких людей вытягивают и судят. Знову же кажу, некоторых оправдывают, некоторые отримливают вельми такие лагодные выроки. Але справа у тым, у самим факте этого. Каб засвечыць гэта, задокументаваць афіцыйна. Алексей, за усе вось гэтыя гады існавання Белсату заўсёды быў ціск над нашымі журналістамі, аднак ён, канешне, узмацніўся асабліва апошнімі месяцамі. Як зараз выглядае сітуацыя? Як працуюць нашы журналісты ў рэгіёнах, у якіх умовах?
Натуральна, што это заўсёды была цяжкая сітуацыя, но але я бачу, што тут трэба нешта. Так, тут важнае заяўленне пракурора спадарства падчас разгляду гэтай апеляцыі. Пракурор, скаргі абароны аб недаказанасці віны неабаснаваныя. Дзяўчаты нібы самі на судзе пацвердзілі сваё знаходжанне на месцы злачынства, кажа, што яны ўвогуле не маглі права здымаць, бо МІД, цитата, нашей страны не выдал им посвечение. То бок зноўку апеляция на тое, что мы не маем аккредитации у Беларуси, что Министерство заметных справ не выдае гэтай аккредитации и что наша праца нібыта незаконная, але якое гэта мае дачыненне да дзеянняў, якія грубо парушают грамадский парадок. Ну ніяких, это все абсурд. Калі по парадку, то по-перше, сам інстытут акрэдытацыі, ён у нармальных дэмакратычных краінах як бы служыць дзеля таго, каб я чую, што суддзя пайшоў. Суддзя пайшоў прымаць рашэнне спадарства, я думаю, ўжо вот у гэтыя хвіліны так. Хутка мы даведаемся, да, задаволяць гэтую скаргу. Ну, дык вось сітуацыя з акрэдытацыяй. У любой дэмакратычнай краіне акрэдытацыя служыць дзеля таго, каб спрасціць працу журналіста. Я таксама акрэдытоўваўся кожны год вот у Польшы, калі працаваў корэспандэнтам «Свабоды». Але гэта дзеля таго, што, допустим, я тады ёсць у базе Міністэрства замежных справ, мне запрашаюць на прэс-канферэнцыі, мне высылаюць некія матэрыялы цікавыя. Гэта дапамога журналісту. Калі б я працаваў без акрэдытацыі, допустим, сказаў, мне гэта не трэба, я абыдуся без вашых прэс-канферэнцый, ніхто б мяне не пачаў тут пераследаваць і судзіць, што я вот працую замежны грамадзянін, працую ў іншай краіне як журналіст. Это абсалютны абсурд. Прыкрываецца гэтым улада, ну, абсалютна вядома чаму, таму што ўсё трэба кантраляваць. Вот акрэдытавалі, тады будзем кантраляваць. Не акрэдытавалі, значыць, будзем пераследаваць. Але нават беларускае заканадаўства не прадугледжвае ніякай крымінальнай адказнасці за працу без акрэдытацыі. Мы гэтыя ўсе 14 год пастаянна плацім масу штрафаў, бо менавіта штраф прадугледжаны за працу без акрэдытацыі. У нас забіраюць тэхніку. І гэта вось гэта было тое, што пагражае за працу без акрэдытацыі. Абвінавачваць людзей, которые выконваюць свае прафесійныя абавязкі і асвятляюць падзеі, нікога да нічога не заклікаючы. Мы ж ведаем, што была экспертыза, зроблена ў акадэміі навук Беларусі. Так. 7-гадзіннага стрыму, дзе было напісана, што ніякіх заклікаў не было. І ўсё адно за вушы прыцягваюць гэтую сітуацыю. Дзяўчына вінавачваюць у арганізацыі тых мерапрыемстваў. Гэта ж абсалютны абсурд, тым больш яны былі там на высокім паверсе у будынку. Они не заклікалі, не паказвалі нікому, куды трэба ісці, ці там яшчэ нешта не рабілі. Тут сувязі паміж акрэдытацыяй і гэтым выракам абсалютна ніякай няма. Гэта накручванне і падтасоўка, проста падтасоўка фактаў. Ну і вось важна, прокурор папрасіў пакінуць рашэнне суда Фрундзенскага без зменаў, а скаргі не задаволіць. І вось зараз, як мы ведаем, прымаюць рашэнне, суддзя выйшаў ніякіх пакуль што спадзеў на тое, што гэта будзе задаволеная скарга няма. Разам з тым ёсць яшчэ час, каб узгадаць, як зараз працуюць журналісты Белсат у рэгіёнах. Так? Мы казалі крыху раней пра атмасферу. Ствараецца такая невыносная атмасфера. Атмасфера запалохвання. Атмасфера таго, што любы крытычны голас, а нават не крытычны ўвогуле, якіколвіч, ўжо невядома, за што забіраюць нават. Ну, за інтерв'ю Світлана Ціхановська. Чоловік зробив інтерв'ю, але коли ви лічите, що нешта особа, у якої беруть інтерв'ю, сказала не так, ці до нічого заклікала, ну так це інша справа. А журналіст тут при чим? Коли просто за інтерв'ю, яким знову ж нема ніяких закликів до там, звірження влади, там, ці національної ворожнечі і так далі, нічого такого нема. Натуральна, што гэта сітуацыя ўплывае негатыўным чынам, бо людзі, у тым ліку журналісты нашы, не толькі нашы, ну, маюць апасенні, ніхто не хоча ісці сядзець у турму. Тым больш, што натуральна, я маю такое ўражанне, што праваахоўныя органы беларускія зараз нічым не займаюцца. Мне падаецца, што зараз у краіне нашай можна рабаваць, красці, не ведаючы, не плаціць элементы, бо ўся гэтая сістэма
так званая правовая, она накіравана на переслед несогласных, тих, хто не згодний з курсом влади. І натурально в такій ситуації тяжко працювати. Тяжко, морально передусім тяжко працювати, навіть коли тебе не затримують. Однак же, тим не менш, я регулярно знаходжуся на совісті з практично усіми моїми колегами, нашими колегами. І переважна більшість цих людей каже, що да, тяжко, натурально, нам тяжко працювати, ну, але ми відаємо, навощо ми прийшли у професію, навощо ми вибрали цю професію і працю у незалежних сродках масової інформації, і треба триматися, бо зараз, і я тішуся, що мої колеги у більшості поділяють моє переконання, що бодай, що зараз за всю 30-годову історію незалежності Білорусі незалежні сродки масової інформації, незалежне, вольне, правдиве і свободне слово, воно може як ніколи важне, як ніколи має значення, не глядячи на те, що ми маємо тепер масу різних пристосувань у електронних і так далі, люди можуть самі обмінюватися інформацією. Тим не менш, роль сродків масової інформації вельми істотна. Ну і, звісно ж, не глядячи на те, що наші журналістки знаходяться за кратами, Белсат протягує свою працю, а, щоденні ефіри. Коли ми кажемо одночасово господарство, у нас уже зараз, мне подсказывают мои редакторы, находится на связи журналистка Марилия Докутько, якая может рассказать подробности сегодняшнего процессу. Витаю, Марилия, коли ласка, тебе слово. Витаю, коллеги. Так, сегодня разглядали апелляционную скаргу наших коллежанок Дарьи Чельцовой и Катерины Андреевой, альбо Катерины Бахваловой, как многие не ведали, что ее суправное прозвище. Было подадено адвокатами Катерины и Дарьи три ходатайства, которые, на жаль, конечно, это было чакано, были отхилены. Это ходатайство, как мы ведаем, что у Катерины Бахваловой теперь новый адвокат. Ознайомление со справой, именно оперативными документами, которые не дозволили адвокату ознайомиться с ними, мовляв, у него нема до их доступа. Так само про присутність наших колежанок на гэтым паседжанні было адмоўлена, тому што гэта як быццам бы не прадугледжана законам. Ну і так само яшчэ не дазволілі ознайоміцца з адным з документаў, які быў выпісаны судом першай інстанцыі. Так само адвакаты паўтарылі як бы свае словы, чаму Катерина і Дар'я не з'яўляюцца віноўнымі ў тых дзеяннях, якія ім прыпісваюць. Вельмі моцная была прамова Андрэя Мачалава, гэта адвакат нашай Катерины. Ён сказаў, што вы проста асудзілі люстэрка, бо журналісты гэта ёсць люстэрка, люстэрка тых падзей, якія адбываюцца. І як бы абвінавачваць людзей, які падаюць інфармацыю, праўдзівую інфармацыю у тым, што адбываецца на вуліцах беларускіх гарадоў, ну, гэта, па крайняй меры, як бы неправільна і крывадушна. Вось. Аднак прокурор зазначыла, што яна не бачыць ніякіх парушэнняў з боку суда першай інстанцыі, што ён, маўляў, вынес рашэнне правільна. І яна падкрэсліла, што найперш, што Катерина і Дар'я не з'яўляюцца журналістамі для беларускага законадаўства, бо, па яе словах, Міністэрствам замежных справ былі прадастаўлены дакументы, якія пацвярджаюць, што Катерина і Дар'я не значыцца ніякімі корэспандэнтамі СМІ, зарэгістраваных у Беларусі. Наколькі мы ведаем, гэта сапраўды так, таму што Белксату ніколі не давалі акрэдытацыі. Але ці ёсць гэта парушэнне законадаўства, як бы гэта застаецца вялікім пытанням, вялікім у якіх умовах даводзіцца працаваць зараз усім журналістам. Ось, але яна падкрэсліла, вельмі так выделіла, што менавіта наше законадаўства. Таким чином зараз вось судовая калегія пайшла выносіць рашэнне, літаральна праз некалькі хвілін, я думаю, будзе вядома, ці адменіць тую меру стрымання, якую вызначыў суд першая інстанцыя, а менавіта 2 гады зняволення. Марыля, хто сёння прыйшоў падтрымаць Катерыну і Дашу, хоць і завочна яны знаходзяцца ў жодзінскай турме? Хто быў на гэтым паседжанні?
Ну, конечно, гэта родные и близкие люди, гэта журналисты с других выданий, а так само сябры, знакомые и просто неабыяковые грамадзяне, якія разумеюць, што вынесенае рашэнне, ну, яно з'яўляецца дачыненнем да маладых, таленавітых журналістак, вельмі, ну, як бы сказаць, жорсткім і неапраўданым. Дзякуй вялікі за гэтыя падрабязнасці. Марыля Дакуцька, журналістка, была з намі на сувязі, наўпрост з Менскага гарадскога суда. Разам з тым мы кажам і пра тое, што ціснуць на адвакатаў, якія абароняць палітвязняў. Вось Сергія Зікрацкага пазбавілі ліцэнзію ў сакавіку. Гэта пра што сведчыць? Пра поўны прававы дэфолт у краіне, дзе няма нават магчымасці абараняць сябе? Ёсць, як аказалася, на шчасце, у Беларусі група маладых, адважных, прафесійных адвакатаў, которые вот менавіта відаць па іхных паводзінах, што яны прыйшлі ў гэтую сферу, ў прававую, менавіта дзеля таго, дзеля верхавенства закону, а не дзеля таго, каб рабіць некія кар'еры ці атрымліваць медалькі ці дзяржаўныя кватэры. Натуральнасць, ніякая такая сістэма, якая збудаваная зараз, якая лютуе ў Беларусі, яна не церпіць ніякага голасу супраціву. Ніякага голасу супраціву. Тому трэба так пасадзіць журналістаў, трэба пазбавіць ліцэнзіі адвакатаў, которые вось там адважваюцца абараняць такіх людзей. Канешне, трэба это ўсё рабіць. Гэта натуральная хада сістэма. Але вот я звернув увагу, зараз прачытаў, пакуль была сувязь з корэспонденткай, прачытаў, што прокурор, который патрабаваў пакінуць як бы такі вырак, які ёсць, ён нават не паварочваўся да прысутных у судзе, да, ён спінай стаяў увесь час за іх. Но можа гэта сведчыць пра тое, што нейкае сумленне ў чалавека ёсць. З другога боку, вось гэтая спіна і задняя частка чалавека, которая павернутая да людзей, это добры сімвал ну, сённяшняй беларускай правовай сістэмы. Тут яшчэ карэспандэнтка казала пра тое, што вось пракуратура кажа, што нашыя дзяўчыны не былі зарэгістраваны як журналісткі. Но, разумееце, это такое ўражанне, што это тэрміналогія з Савецкага Саюза. Ну, а калі б, допустим, звычайны чалавек, мінак, шоу, нешта здымаў і трансляваў гэта адначасова у інтэрнэце, так як мы зараз вот цяпер робім. Дык і што, он таксама павінен быць недзе зарэгістраваны як журналіст, щоб гэта рабіць? Ужо 21-е стагоддзе можна трансляваць здымкі, любы можа гэта рабіць. І казаць пра то, што Каця і Даша не з'яўляюцца журналісткімі, это абсурд. Тым больш, што кожны грамадзянін мае права на збор і распаўсюд інфармацыі. Гэта трэба паўтараць увесь час. Не абавязкова быць гарантавана канстытуцыяй. Гэта гарантавана канстытуцыяй. Не абавязкова быць дзеля гэтага журналістам даваць 2 гады. Гэта абсалютнае дзікунства, за которое абавязкова калісьці гэтыя людзі адкажуць. І яны павінны пра гэта памятаць. Беларусь прызнаная самай небяспечнай краінай для журналістаў у Еўропе. Куды мы каціся, Алексей, што будзе з незалежнай журналістыкай у бліжэйшым часе? Цяжка здзіўляцца, што Беларусь прызнаная найбольш несвабоднай краінай для прэсы, натуральна, но мы калі мы бачым, што трое журналістак сядзяць ужо з выракамі, яшчэ студзін чакае на гэтыя выракі, ну то ні ў воднай краіне такога не мае еўрапейскай. Натуральна, што будзе з беларускай журналістыкай, ведаеце, звярніце ўвагу, што шмат уже, яшчэ нават у 90-е гады ўжо была такая сітуацыя, калі тая ж народная воля, допустим, не магла нармальна друкавацца, таму што для яе стаўкі ў друкарні былі, допустим, 3 разы вышэйшыя, чым для дзяржаўных медыяў. І глядзіце, нягледзячы на гэта, незалежная журналістыка выжыла, таму што за ёй праўда, за людзі, которые прыходзяць у прафесію, ведаюць, навошта яны тады ідуць, чтобы нести вольное слово, которое потребное зараз нашим сограмадянам. Я думаю, что пакуль вогуле існуе гэты режим, а я спадзяюся, он недолго уже будет існаваць, не атрымаецца його здушыць незалежную журналістыку, тому что, знову же, як бы гэта высокопарно не гучала, за нами правда. Ці можам мы вот сёння штосьці ў асобе Белсату і дырэкцыі Белсату пажадаць нашым зняволеным журналістам, да і ўвогуле ўсім тым журналістам, якія працуюць зараз у Беларусі ў такіх умовах?
Гэта вельмі цяжка, таму што натуральна мы моцна перажываем за нашых калежанак, за ўсіх беларускіх журналістаў незалежных. Я думаю так, мы перадусім незалежныя сродкі масавай інфармацыі, і гэта таксама, я казаў неадначасова сваім калегам з іншых рэдакцый, мы павінны забыцца пра слова канкурэнцыя, которая з'яўляецца нармальнай сітуацыяй у нармальных умовах, а не зараз. Мы павінны забыцца пра гэта, мы павінны аб'ядноўвацца, дзяліцца інфармацыяй, дзяліцца сваімі ноў-хау, як абыходзіць гэтыя ўсе такія дзікунскія абмежаванні. І, канешне, трэба жадаць вытрымкі нашым дзяўчынам. Мы вас чакаем. Мы нікога не пакінем без дапамогі сваякоў, блізкіх. Мы ўсё гэта робім. Трымайцеся. За намі праўда. Вы нашыя героі і чакаем на волі. І я спадзяюся, гэта будзе хутчэй значна, чым скончыцца гэты вырак. 2 гады. Вельмі чакаем нашых дзяўчын на волі. Дзякуем Алексею за гэтую размову. Алексей Дзікавіцкі, намеснік дырэктара Белсату, быў у студыі разам з намі. А разам з тым у гэтай хвіліны судовая калега прымае рашэнне на скаргу па прысуду нашым дзяўчынам, які вынеслі 18 лютага у Фрунзенскім раённым судзе Менску. Тады перад вырыкам у сваіх зваротах, у сваіх лістах да родных Екатерына Андрэева казала, што я буду шчаслівая незалежна ад прысуду, бо сумленне маё чыстае, казаць праўду лёгка і прыемна. Екатерына Андрэева у прафесіі ўжо некалькі гадоў, і за гэты невялічкі час, калі яны фактычна распачала працаваць на Белсаце, у іншых незалежных медыях, Каця ўжо тады стала фактычна зоркай Белсату, бо заўсёды на ўсіх стрымах мы маглі бачыць і назіраць і на прафесійныя рэпартажы. Давайце, спадарства, заглянем яшчэ на хвілічку, якой ёсць яна ў прафесіі, ў жыцці, у лютаўскім яшчэ матэрыяле ад Галіны Абакунчык. Ігар Ільяш – журналіст і муж Кацярыны Андрэевай. Чакае жонку з турмы ўжо 3 месяцы. Напередадні суда яна перадала тэкст заявы, у якой пазначыла сваё журналісцкае і жыццёвае крэда. Казаць праўду лёгка і прыемна. Гэты пераслед незаконны, Цемрашалінскі не зламаў яе, не прымусіў яе адмовіцца ад сваіх прынцыпаў і не зламаў яе жыццё, бо яна ўсё роўна будзе шчаслівая, як яна кажа, а вось шкадаваць трэба тых людзей, якія страцілі сваё сумленне і якія удзельнічаюць у гэтым злачынстве, пераследуюць невінаватых людзей. Кацярыну Андрэеву затрымалі разам з каляжанкай Дар'яй Чульцовай 15 лістапада ў доме двара пераменаў, калі журналісткі вялі рэпартаж пра разгон жалобнай акцыі ды знішчэння мемарыялу памяці забітага Рамана Бандарэнкі. Абедзвюх звінавацілі ў крымінальным злачынстве, нібыта за арганізацыю і падрыхтоўку дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Напярэдадні суда кіраўніцтва Белсату выступіла з адмысловай заявай. Журналісткі вялі рэпартаж пра тое, чаму жыхары Беларусі абураныя смерцю Рамана Бандарэнкі. У гэтым заключаецца журналісцкая праца, і такія дзеянні не павінны карацца ні ў адной краіне свету. Таму мы патрабуем неадкладнага вызвалення журналістак Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай і зняцця ілжывых абвінавачванняў. Пераможцу відаць на старце. Гэтая прымаўка як найбольш пасуе Кацярыне Андрэевай. Журналістка заявіла пра сваю здольнасць да пісьмовай творчасці яшчэ ў раннім дзяцінстве. В 4 года она научилась писать. И удивительно, что такой маленький ребенок совсем начинает вот свой стих с такими словами. «Родной страны мне не забыть. Родной страны мне не забыть. Где дочку надо будет мне родить?» И так далее. За ўдзелы перамогі ў творчых конкурсах у доме застаюцца шматлікія ўзнагароды, а таксама першыя газетныя публікацыі. Кацярына Андрэева сталася журналісткай у 3-м пакаленні. Прабабуля з прадзядулям і дзядуля Кацярыны таксама былі журналістамі. Адчуваю за наша журналісцкае пакаленне нейкую нейкі сорам, што мы не дамагліся таго сваім удзелам, каб у нас у краіне нешта змянілася па-сапраўднаму. Вось. І у нас залі такога больш выбару няма, як не
не стать ровными, Кать. У свои 27 годов Катерина Андреева разом с мужем Игорем Ильяшом стала авторкой книги «Белорусский Донбасс». Первое доследование про удел белорусов у российско-украинской войне. Правооборонча супольность признала ее журналисткой года, а Белсат назвал телевизийной особой года. Журналистку ведают и любят глядачи, а так само сукамерницы, с якими Катерина отбывала административное зняволение. Мы с ней там были знакомы только там кольки, ну, совсем часу там мало прошло. И она потелефоновала, як ты, як справы. Пыталась про працу мою, у меня там проблема была, может, тебе чимсь да помогши. Так, и на день народину у ее такая, я скасовала все свои встречи, я только вас, девчины, запросила. Она нам очень тогда помогла тоже и морально вот в этом плане. И потом мы тоже много раз встречались. Так получилось, что мы за вот эти буквально пару дней мы пробыли вместе, мы очень сдружились. Вот. Ну и после того, как вышли, мы тоже как могли встречались и поддерживали друг друга. Поводные криминальные справы Катерина Андреева и Дарья Чунцова, выконывающие працу журналистов, перешкодили працы громадского транспорту. Нібыта были спынены 19 маршрутов автобусов, троллейбусов и трамваев. Частка первая артикула 342 криминального кодекса, поводле якого переследуют журналисток, предугледжвае до 3 годов позбавлення воли. Не робім ніяких прогнозаў, бо відавочны характар справы. Што калі б гэта было пытанне выключна права, законнасці, то не было б, в прынцыпе, гэтага суду. То калі б нават нейкі следчы і прыдумаў распачаць такую справу, то яго б просто звольнілі б як мінімум пасля гэтага, як ну, чалавека, які не адпавядае прафесійным стандартам. Вось. А тое, што справа дайшла да суда, тое, што амаль 3 месяцы Каця і Даша знаходзяцца за кратамі, гэта сведчыць пра тое, што, канешне, справа мае палітычны характар. Беларуская асацыяцыя журналістаў звярнулася да міжнароднай супольнасці з просьбаю аб салідарнасці і падтрыманні зняволеных журналістак. Ветэраны беларускай журналістыкі ды рэдактары незалежных медыяў выступілі з заявай спыніць тупую сілу беззаконня. А брытанская праабаронча арганізацыя за свабоду СМІ артыкул 19 выступіла з заклікам спыніць пераслед Кацярыны Андрэевай і Дары Чульцовай. Журналістаў закрываюць за тое, што яны выконвалі сваю працу. А між іншым, журналісцкая праца ёсць не толькі свабода выказвання, не толькі фундаментальнае права, а гэта ещё і паказальнік сітуацыі з правамі чалавека наогул. І калі журналістаў за гэта забіраюць, значыць, гэта паказвае, якая ступень обороны правоў чалавека ў краіне цяпер. Акрамя Кацярыны Андрэевай і Дары Чульцовай, паводле крымінальнага пераследу ў зняволенні застаюцца яшчэ 7 незалежных журналістаў. Ну і, власна, цуда не адбылося. Ўжо вядома, што рашэнне, папярэдні вырак пакінуць без зменаў. Менскі гарадскі суд адхіліў скаргу і пакінуў яе без задавальнення. Такім чынам, нашыя каляжанкі Кацярына Андрэева, Дар'я Чульцова будуць працягваць знаходзіцца за кратамі. І ранейшы прысуд 2 гады зняволення ў калоніі агульнага рэжыму застаецца усилия. У нас уже у студии заявился отказный за кадры на Белсате. Змитер Егоров, привитание. Привитание, Виталий, привитание глядачам. Змитер, вот первая реакция. Я думаю, что никто не сподевался на нечто позитивное в этой справе. Однако, вот с каким почутем сустракаем вот это решение Менского городского суда? Это решение абуральное, это решение политичное, это видовочно. Коли казать про надею, ну, я могу сказать, что я здесь глубоко у души спадзяваўся, што штосьці зменіцца. Я перакананы, што Ігар, муж Каці, таксама на гэта дзесь глыбока ў душы спадзяваўся, таксама як гаспадарня Наталя, мама Дашы, таксама на гэта спадзяваўся, як і ўсе мы, калегі тут на Белсаце. Але гэтага не адбылося, і гэта проста працяг таго, што я пабачыў на судзе ў першай інстанцыі, там, дзе я пабачыў тое, што у беларускім судзе цяпер абвінаваўца, дзяржабвінаваўца, гэта галоўная персона, галоўная фігура, а суддзя гэта хутчэй як глядач з нейкімі дадатковымі функцыямі, які нічога не вырашае насамрэч. Такое маё асабістае выражанне. Як тады выглядаў суд? Я ведаю, што вельмі
вялізны ажиотаж быў вакол гэтай справы, шмат хто не мог просто трапіць у залю суда. Відавочна, што гэтую справа была ў цэнтры ўвагі ўсіх медыя, у тым ліку замежных. Як вось на твой погляд тады пачуваліся сябе суддзя Наталя Бугук і прокурор, то бок намесніца прокурора, памочніца прокурора Аліна Касьянчык, якая выступала дзяржаўным абвінаваўцам на гэтым судзе? Ну, сапраўды, я памятаю, што падчас паседжання ў судзе першай інстанцыі прыходзіла вельмі шмат людзей, шмат журналістаў, калегаў, тых, хто спачувае, тых, хто салідарны. І гэта вельмі гучная справа, таму што яна знакавая для ўсёй медыя-супольнасці, нават для Беларусі, бо такім чынам улада дае па руках незалежная прэсія ударыць памацней, каб усе баяліся, каб было балюча, каб ніхто не саваўся, каб усе пазакрывалі рты. Вось чаму служыў гэты працэс. І калі казаць зноў-такі пра суддзю ці пра дзяржабвінаваўцу, ну, я скажу, што я не пабачыў там прафесійнага падыходу. На маю думку, гэта абсалютна была палітычная справа і ёсць. І чагось іншого шакаць, ну, цяжка было. Напрыклад, калі першы раз судзілі Кацю і Дашу, у мене было таксама нейкія спадзяванні, што, ну, не могуць за стрым даць 2 гады рэальнага тэрміну. Ну, гэта абсурд, гэта нонсэнс. Так, такое немагчыма, калі кіравацца логікай. Так, так. Але калі вось, калі дзяржабвінаваўца запрасіла менавіта такі тэрмін, то... То вось я зразумеў, што хутчэй за ўсё суддзя, як і ў большасці палітычных справаў у Беларусі, проста падтрымае дзяржабвінаваўцу. Ну і тое здарылася сёння. Суддзямі выступалі ў Менскім гарадскім судзе на разглядзе гэтай апеляцыі Алена Ананіша, Пётр Арлоў, а Вольга Герасімовіч прокурор. Ці вось можна было разлічваць, што гэтыя людзі, якія сёння таксама разглядалі гэтую апеляцыю, змогуць пазнаёміцца з сутнасцю гэтай справы, знайсці нейкія хібы, пабачыць цалкам сфабрыкаваную справу і вынесці справядлівае рашэнне. Аднак бачым, што ўсё працуе як адзіная зладжаная сістэма. Ведаеш, калісьці ў мяне быў досвед дачынення з пракуратурай, так, і там з прэсавай службай пракуратуры, з асобнымі пракурорамі, я размаўляў як журналіст па працы. І я памятаю, што мне тады ўразіла тое, што ў тыя часы, гэта некалькі гадоў таму было, там, больш за 6-7 гадоў таму гэта было, што пракуроры сябе пазіцыянавалі як... Яны сапраўды верылі тады, што яны вось такія, прынамсі, больш-менш незалежныя, так, што яны могуць націснуць на міліцыю, калі міліцыя штосьці парушае закон, яны могуць націснуць на мясцовыя ўлады, калі яны парушаюць закон і так далей, і ніхто не будзе загадваць пракурорам. Сёння сітуацыя выглядае абсалютна інакш. Я так разумею, што вельмі шмат людзей, якія сапраўды працавалі ў пракуратуры і былі прафесіяналамі, з сумленнем, магчыма, былі такія адзінкі, яны проста, напэўна, сышлі з гэтай структуры. А тыя, хто застаўся, вось тыя выносяць на разгляд судоў вось такія справы, шытыя белымі ніткамі, клеяныя скотчам, не ведаю, як яшчэ гэта назваць. Калі мы кажам, дарэчы, пра тое, што нашы дзяўчыны знаходзяцца ў турме, варта спадарства нагадаць, што першапачаткова там 15 лістапада, калі іх затрымалі, ім прысудзілі па 7 сотняў арышту за парушэнне адміністрацыйнага кодэксу, а парушэнне парадку правядзення масавых мерапрыемстваў. Ніхто тады не мог узгадваць, што гэта можа выліцца ў крымінальную справу, праўда? Так, бо мы тады яшчэ ў той момант, мы яшчэ не ведалі абставіну гэтага затрымання, а потым, калі даведаліся, гэта спецназ уламіўся ў кватэру, з зброяй, з пісталетам літаральна ў руках, быў адзін, прынамсі, са спецназавай, як сведчаць людзі, якія былі ў кватэры. У кватэры, акрамя нашых журналістак, была яшчэ сям'я, якая там жыве з дзецьмі, і вось гэта выглядала, як быццам яны ловяць невядома якіх тэрарыстаў. Вось. Ну і гэта таксама сведчанне пра тое, наколькі улады лічаць Белсад і незалежныя медыі, наколькі яны іх лічаць сур'ёзнымі праціўнікамі. Ну, сама Кацярына Андрэева казала, што гэта асабістае помства спецслужбаў за ейную прафесійную дзейнасць. Аднак па справе можна казаць, што пацярпела і яшчэ адна журналістка наша, Дар'я Чульцова, і што гэта цалкам укладаецца ў тэорыю помсты ўсяму Белсату.
Безумоўна, я хочу подкрэсліць, что и Даша, и Катя, они профессионалы. Катя больше досвечная, она больше, она ведомая дякуючи своим журналистским расследованиям, которые она робіць разом с Игорем Лешом на Белсате. И безумоўна, калі Катя трапила у лапы органов, я перакананы, что пытанне помсты так само персональной паўстала, что раз ты трапилась, ну, то мы тебе зараз покажем, на что мы здольные. Ну, вось показали. А летом не менш, я хочу подкреслить, ни Катя, ни Даша не зломленные морально. То, что я бачу у суде, у первой инстанции, я бачу, как они рады бачить своих коллегов, тех, кто пришел подтримать. Я зауважил, что и Катя, и Даша, они, ну, просто от них ішла такая энергия позитивная. Это про то, что Катя казала в своем апошнім слове, что яна мае цудоўную прафесію, яна, і самае галоўнае, яна мае чыстае сумленне. Ну так, і калі ўжо кажам пра прафесійнасць журналістаў Белсату, мы ў першую чаргу кажам пра тое, што галоўная задача паказваць жыццё такім, як ёсць. Аднак сітуацыя, калі ўлады бачаць сваю рэальнасць паралельную, і незалежныя журналісты становяцца нават палітвязнямі. Зараз вось спадарства інфармацыі адносна іншых журналістаў, якую падае Беларуская асацыя журналістаў, тэрмін утрымання пад варта затрыманых па справе прэс-клубу Юліі Слуцкай, Пятра Слуцкага, Аллы Шарко, Сергія Альшэўскага і Ксеніі Луцкінай працягнулі яшчэ на 2 месяцы да 23 чэрвеня. Вось кажуць, што пра гэта ці варта казаць, што гэтыя рэпрэсіі толькі будуць усё большай сілай разварочвацца далей. Так, выглядаем то, пакуль што няма ніякіх сигналаў, што будзе нейкае пацяпленне. Зараз у нас спадарства падказваюць, ёсць на сувязі адвакат Андрэй Мачалоў. Спадар Андрэй, вітаем вас. Ці чуеце нас? Добрый дзень. Спадар Андрэй, скажыце, калі ласка, якія вашы сёння ўражанні, якія сёння довады з вашага боку гучалі, ці вы, як абаронца, спадзяваліся на перагляд гэтай справы ў лепшы бок? Так, конечно, мы падаваюцца, што этого преступления здесь от Екатерины и Дарьи. Вот. Но, к сожалению, суд апелляционной станции к нашим доводам не прислушался, и приговор был оставлен. Скажите, ці ёсць зараз магчымасць вось гэты прысуд абскарджваць у вышэйшай інстанцыі? Як разумею, гэта справа ўжо можа быць разгледзена ў Верховным судзе. Да, сейчас ще є можливість подавати надзорні жалоби. Сперва жалоба подається на ім'я председателя Пінського городського суду, і тільки в случае ставлення її незадоволення подається Верховний суд. Ці было у вас уражанне, што падчас разгляду гэтай апеляцыі суддзі і пракурор, які падтрымліваў дзяржаўнае абвінавачанне, азнаёміліся з гэтай справай і прачыталі ее, ці ўсё ж такі было адчуванне, што проста вырашылі вось пакінуць прысуд без змену? Ну, разумеецца, да, было впечатление, што не знакомы з гэтым делом. Там мяне такіх не возьмі. Ці ёсць вось на дадзены момант спадзеў на тое, што пры разглядзе вось чарговай касацыйнай скаргі ўжо ў вышэйшай інстанцыі ў Верховным судзе гэтая справа можа атрымаць іншы паварот? Ці ўсё ж такі вось гледзячы на сённяшні разгляд апеляцыі, такіх спадзеў у вас як у абаронцы няма? Да, разумеется, такая надежда есть. В принципе, для этого мы и работаем. Мы верим в то, что действительно законность преступления там сделана в Санкт-Петербурге. И действительно, обвинить этот договор будет. Дзякуй вялікі за гэты каментар. Андрэй Мачалаў, абаронца, быў з намі на сувязі. Таксама сёння мы размаўлялі з Алексеем Дзікавіцкім пра тое, што апрача гэтага ціску на журналістаў і на палітзняволеных, гэтыя жорсткія тэрміны, ўсё больш узмацніўся ціск на саміх абаронцаў, якія абараняюць. Той жа Сергій Зікрацкі, які абараніў Кацярыну Андрэеву, пазбаўлены ў сакавіку ліцэнзіі. Гэта пра што
что свечать. Не назираем мы уже зараз, ну, полное правовое безмежье у Белоруссии. Мы назираем зараз, на мою думку, коли говорить ось про ситуацию с адвокатами и оборонцами, просто зачистку, так? Каб нават у таким суде, нават с такими справами, каб людей покинуть без обороны. Зекратский судовно оборонял Катерину, он просто разбил все эти так званые доказы, обвиновался просто на раз-два. Это было настолько видовочно и просто, и зразумело, что я думаю, что теперь нават и судьям, и прокурорам не хочется иметь таких особо у судей, которые саправды будут оборонить. Мы ведаешь, как у советские часы, как еще там Солженицын писал, что адвокат часом может быть горш за прокурора, так? Максима влады хочет из этого домахшися, как адвокат так само завсёды гулял на боку обвинувачения, схилял людей, яких судят на то, как они признали вину, и тогда, небыто, может, меньше дадут термин. Олег, практика показывает, что это ничего не означает. Это только спрошение життя ось, прокурорам, судям и следчим. Ну, вот как доказ истории за Ивацевича, когда мать-одиночку теперь обвинувачивают за покинутый смалик под фотосдымком местного правоохранника, и когда женщину, ее зовут Вольга, затримали, завезли у РАУС, ей предоставили в некий час державного адвоката. Адвокатка сама еще больше запуживала эту женщину, доводила, что милицианты хорошие, и что треба, мавляв, лет не идти уже зараз и во всем признаваться. Тримовывается, что, ну, вот такая замкнутая кола с этими судами. Да, вот такая тактика, и она просто робит человека совсем бездопоможным, особенно, когда он за кратами, когда он затриманный до суда, не имея контактов со свояками, а, ну, например, то же самое листование, оно вельми мощно обмежеванное. Я бы хотел додать, что зараз мы такую ситуацию бачим с Катей, с Дашей и иншими осужденными журналистами, яким... Ну, я ведаю просто десятки людей, которые пишут до наших девчат за краты, отправляют листы, я сам так само пишу, але только одинки отримлюсь отказы. И вот, я переконан, что далеко не вся почта навод доходит до Кати, Даши и других изневольных журналистов, а я уже не ведаю, какие отсоток в угле оттуль выпускают. И вот, и это вельми прикрая ситуация, але навод... Але я уверен, что и Даша, и Катя ведают, что мы на них не забылись, не забылась вся громадскость, не забылись глядаши, и тому закликаю отправлять им телеграммы, можно отправлять навод с телефона городского, потелефоновать и отправить телеграмму, можно так само отправить листы, и будем сподеваться, что Катя и Даша их отримают, бо шмат какие политизневольные говорят, что листы — это ось одинное, что саправды мая вартость там за кратами, саправды, что трымая людей психологично у больше-меньше нормальном стане. А что на сегодняшний день ведомо с этими листами? Ти, хтось из наших коллегов ведаю, что есть однословая навод у нас, ну, скажем так, группа людей, якая обменивается просто листами Кати и Даши, как бы ведать разом, что там отбывается. Какие опошние новины? Макчима, тебе что тебе дома? Ну, ведаешь, и Катя, из тех листов, которые до нас доходят, я ведаю, что и Катя, и Даша, они не скардятся, так? Они не наракают, они ведают, что они осуждены незаконно, они ведают, что за ними нема никакой вины. И яны ведают, что яны не одные, так что за мурами турмов их подтримливает шмат-шмат людей. Вось. И вот эта переконанность их, я думаю, так само им дает силы, как пережить эти нелегкие месяцы за кратами. Ну, тиск узмацняется, и улады весь час воюют с незалежными журналистами. Чему, на во что они это робят? Мы запытались уже Харову Берости, давайте послухаем их отказы, а позднее вернемся в студию, как протягнуть разговор с Дмитром Егоровым. А кого любит наша влада? Может, только себе? Никого. Ни наши, не поважают ни наши думки, ни наши жадания. Никто ничего не поважает, ни вас. А вы говорите правду, тому и не любите. Кто говорит правду, кто неправду, тут не поймешь. Журналисты – герои нашей країни. И дякую им велике за то, что они такие герои. А чому она воюет? Я думаю, она и сама на это питание не может ответить. Ну, люди эгоистичны, поэтому каждый думает о себе, в первую очередь, по всей видимости. Также и улада наша. Все воюют против правды. Мы живем постоянно во лжи. Врут, врут и врут. И сколько ж можно?
в советской, при советской власти врали, но там как-то еще совесть имели. А сейчас бессовестный народ. Что один скажет император, то и все и повторяют. Потому что незалежная журналистика, выказывая разные думки, якія направлены і за ўладу, і супраць улады, или выказваюць свой погляд. Потому что благодаря журналістам людзі знаюць, што происходит на самом деле. Боіцца потерять сваё месца тёпленькае. Да я даже і не знаю, если честно. У нас вроде все хорошо, все мирно, все добре. З нами у студії адказны за кадры на Белсаті Зміцер Єгорова. Працягваю нашу размову. Зміцер, ведаю, што на нашай інтернет-старонцы, на люстэрцы гэтай старонцы, ёсць адмысловая старонка, прысвечаная Кацярыне Андрэевай і Дар'і Чульцовай. Можа, парачку словаў можаш распавесці, пра што яна, што там знаходзіцца? Так, у нас на сайце сапраўды ёсць падстаронка, яка прысвечана зняволеным журналісткам. Таксама там ёсць і гісторыя Каці Барысевіч, але самае галоўнае, там ёсць такі банер, спасылка, які вядзе на старонку фонду «Зона солідарнасці». Гэта фонд, які збірае грошы і дапамагае ўсім журналістам, белсатаўцам. Таксама гэта тая арганізацыя, якая можа прымаць ананімна нават плацяжы ад усіх, хто хоча ахвяраваць грошы на журналістыку, на незалежную журналістыку, на падтрымку, у тым ліку журналістаў белсата. Ось, там можна зайсці, і калі маеце карту Visa, MasterCard або PayPal, карыстаецеся, то можна, скажам так, падкінуць капеечку, так, каб падтрымаць агульную справу, каб падтрымаць нашых журналістак у тым ліку. І вось гэта вельмі важна. Мы цэнім тое, што прыходзіць туды абсолютна розныя вплаты, і досыць вялікія сумы, і вельмі-вельмі малыя. Бачна, што чалавек проста адмовіўся ад кубка кавы, скажам так, да, вырашыў ахвяраваць вось гэтую невялічку суму, якая для нас не менш важная, чым вялікая, ахвяраваць яе на карысць журналістаў. Таксама на гэтай старонцы, наколькі я ведаю, ёсць гісторыі пераследу, ёсць біяграфіі нашых дзевчын, а таксама іхныя матэрыялы, там у закладкі можна паглядзець адмыслова. Так, так, безумоўна, там можна прачытаць гісторыі вось Каці і Дашы, не толькі тое, як яны трапілі за краты, не толькі пра гэтыя суды, але таксама паглядзець іхні сюжэты, матэрыялы, якія яны рабілі раней, і пазнаёміцца з апошнімі навінамі на тэму зняволеных журналістак. Все ж таки, я думаю, нашим глядачам ще раз варто нагадати, хто ж така Дар'я Чульцова, хто така Катерина Андреєва. Змітер, як адказний за кадри, напевно, найліпш, хто може це сказати. Розповіді, калі ласка, ще раз. Ну, слухай, і Катю і Дашу я веду особисто від самого початку, коли вони прийшли працювати на Білсайті у редакції інформації. Вось. І калі казаць пра Дашу, то яна пачынала свой шлях у журналістыку на Білсайті у Магілёве. Яна там была рэгіянальным корэспондэнтам, чалавекам, які бярэцца абсолютно за любые тэмы, то бок это можа быць і спорт, і там некі праблемы камунальщыкаў, і сацыялка, і культура, то бок это вельмі такі разнабаковы чалавек. Потым Даша вырашыла пераехаць у Менск, бо палічыла, што ў Менску больш падзеяў, больш тэмаў, і таксама гэта аб'яднаць з тым, каб стаць аператарам. Ось. І у гэтым амплуа яна пайшла працаваць у Менску, і я вельмі цешуся, што ў нас ёсць такі прафесіянал, які здольны зрабіць сюжэт як журналіст і нават зняць яго як аператар. Гэта калі казаць пра Дашу. Ну, зараз на сувязі муж Кацярыны Андрэевай Ігар Ільяш. Ігар, вітаем цябе. Вітаю. Якія вось уражанні ад сённяшняга разгляду апеляцыі? Ведаю, што ты пісаў, што ў цябе таілася вось гэтая надзея на тое, што могуць разгледзець гэтую скаргу і задаволіць яе. Ну, я адзначаў у сваім допісе ў Фейсбуку, што, ну, спадзявацца, верыць у судовую сістэму ў Беларусі не мае сэнсу. Яе фактычна не існуе, гэта проста прыкрыццё для чырвона-зялёнага тэрору, які мы назіраем апошнім часам. І сапраўды цуда не адбылося, не раптам не ўзнікла ў Беларусі судовая сістэма, раптам не ўзнікла правасуддзе, права.
Але я ось учора пісаў пра тое, што адзінае, на што можна разлічваць, гэта на тое, што ну, раптам прачнецца сумленне у гэтых людзей, у гэтых суддзяў, нейкая успышка сумлення, і яны прымуць рашэнне справядлівае па законе, а не па таму пізаконню, якую мы назіраем апошнім часам. Але гэтага не адбылося. Відаць, суддзі у Беларусі, тыя людзі, якія выконваюць ролю суддзяў у Беларусі, яны цалкам пазбаўлены вось гэтай хімеры сумлення. Ігар, таксама ведаю, што Кацярына сама хацела прысутнічаць на разглядзе гэтай апеляцыі, што праўда, не было асаблівага сэнсу даводзіць тое, што было даведзена яшчэ падчас разгляду суда ў Фрунзенскім раённым судзе, аднак і сам вось працэс этапавання зняволеных людзей з Жодзіна да Менску, гэта ну вялікае выпрабаванне. Менавіта так, вядома, што вось гэты этап, дарога, якая ну, на машыне займае там, хвілін 50, яна займае ва ўмовах, беларускіх умовах этапавання, там летні дзень. І гэта і вагонзак, і аўтазак, і канвойныя сабакі, то бок даволі жорсткія умовы, але, як гэта адзначалася адвакатам на сёння... Ігар, ці чуеш, я так разумею, абарвалася ў нас сувязь. Вось ты, Змітер, як лічыш, ці варта ну, далей змагацца, вось, абскарджваць гэтыя прысуды, улічваючы, што, ну, в прынцыпе, судовая сістэма не працуе ў Беларусі? Я згодны з Ігарам тым, што вось зараз судовая сістэма стала шырмай для тэрору, абсалютна з гэтым згодным, але, напрыклад, я асабіста лічу, што трэба спрабаваць да канца, да самага канца прайсці гэты ланцужок, каб прынамсі ніхто не мог закінуць, што чаму ж вы здаліся, чаму ж вы перасталі абскарджваць вырак, калі лічыце яго несправядлівым. Нам падказваюць, што Ігар Ільяш, муж Кацярыны Андрэевай, зноў з намі на сувязі. Ігар, як чуеш нас? Так, выдатна, што вас чую. То, калі ласка, я папрашу працягнуць тваю думку адносна этапавання дзеўчын. Так, так. Ну, ва ўмовах гэтых жорсткіх этапаванняў хіба што не было сэнса сапраўды прывозіць дзяўчат на суд, тым больш, што, вось, як вы бачылі, ён працягнуўся каля паўтары гадзінкі толькі. Але прынамсі можна было арганізаваць відэасувязь праз скайп, тым больш, што беларускія суды за апошні год яны ну, актыўна выкарыстоўваюць гэты фармат, і пра гэта хадатайнічаю адваката, адвакат Кацярыны, але нават у такім фармаце адмовіліся суддзі далучаць Кацю і Дашу да гэтага паседжання, і гэта, канешне, ну, таксама дэманструе, наколькі гэта ўсё мела фармальны характар з іх боку. Яны проста мусілі саблюсці гэтыя ну, фармальныя працэдуры і зацвердзіць гэты незаконны злачынны прысуд. Ігар, якія апошнія навіны, калі ты апошні раз бачыў Кацярыну, ці даходзяць да цябе і да ейных родных лісты, і ці задаволілі вось, ну, тваю просьбу, заяву аб сустрэчы, наступнай сустрэчы з Кацярынай? Апошні раз я яе бачыў якраз пасля прысуду Фрунзенскага суду 18 лютага. У той жа дзень я атрымаў дазвол на спатканне і бачыў яе на Валадарцы. Вось зараз я пасля апеляцыі атрымаў зноў дазвол на спатканне і імаверна заўтра паеду, буду спрабаваць атрымаць спатканне ў Жодзіна. Апошнія навіны, ну вось учора яе наведаў адвакат, яна троху прыхварэла, прастудзілася, але ў цэлым адчувае сябе нармальна, у добрым эмацыйным стане, упэўненая ў сябе, як і раней. Вось на мінулым тыдні я пісаў таксама, паведамляю пра тое, што сур'ёзныя праблемы ўзніклі з ліставаннем, амаль месяц не было лістоў, але вось пасля гэтага допісу ў Фейсбуку на гэтым тыдні прыйшлі два ліста і адна паштоўка ад Кацярыны, таксама сваякі атрымалі ад яе лісты. То бок тут неяк часам прабіваецца нешта,
некімі нават партыямі лісты, паштоўкі, а часам бывае, што проста па некалькі тыдню нічога, ніякай карэспандэнцыі няма. Ну што ж, будзем спадзявацца, што хутка добрыя навіны да нас, да ўсіх даляцяць ад Кацярыны. Дзякуй вялікі за гэтую размову, Ігар, і таксама трымайся, калі ласка, прымі словы падтрымання, словы ўдзячнасці за тое, што робіш. І, канешне ж, мы вельмі перажываем і верым у тое, што і Кацярына, і Дар'я ў хуткім часе могуць выйсці ўсё ж такі на свабоду, хоць цуда і не адбылося сёння, праўда, Змітер? На жаль, не. Спадарства, гэта быў адмысловы эфір у студыі Белсат, прысвечаны разгляду апеляцыі нашым дзеўчынам. Яшчэ гэтую тэму абмяркуем у вечаровай студыі Белсат. Абавязкова, спадарства, а 20-й гадзіне ўключайце свае тэлевізары, а таксама YouTube-трансляцыю. Дзякую за тое, што былі з намі. У студыі для вас працаваў Віталь Бабіна, таксама завітаў да нас у госці адказны за кадры на Белсаце. Змітер Ягораў, беражыце сябе і сваіх блізкіх да хуткіх сустрэчаў на Белсаце. Мы ведаем, што нашыя журналісткі сумленна выконвалі свае прафесійныя абавязкі. Катерина – человек, який не здолен, в принципе, здійснить некое правопорушение, тим більше злочинство. Как вам это? Хорошо. Яка атмосфера? Хорошо. Да, да. Атмосфера хорошая. Добрый настрой, это ваше. Яна усміхаецца, у яе вочы гараць, яна добра выглядае. Заказны палітычны працэс, таму мяне няма спадзеву, што нехта з 1100 суддзяў, які ёсць сёння ў Беларусі, яны маюць маральнае права называцца суддзёй. Калі ў адной частцы вёскі ляжыць асфальт, то тут застацца ў сухім абутку не атрымаецца. Кожны марш. Час ад часу мы былі вымушаны класціся на падлогу, бо сюды свяцілі сваім святлом, нейкім пражэктарам і запускалі неаднаразова дрон. Кацю і Дашу выкралі наўпрост працоўнага месца. І як мага хутчэй выходзьце на волю.